У нашым літаратурным жыцці адбылася значная падзея. Намаганнямі грамадскай арганізацыі «Творчае згуртаванне Святліца» быў выдадзены літаратурны альманах горада Барановіча «Святліца» за 2000 год. У яго увайшлі творы 15 літаратараў нашага горада і раёна. Чытальная зала Цэнтральнай гарадской бібліятэкі імя Валянціна Таўлая цёпла вітала аўтараў альманаха падчас яго прэзентацыі. Навучэнцы гімназіі нумар 1, ліцэя, эканоміка-юрыдычнага і тэхналагічнага тэхнікумаў, што былі запрошаныя на прэзентацыю, змаглі не толькі атрымаць асалоду ад сустрэчы з прыгожым беларускім пісьменствам, але і асабіста пазнаёміцца з нашымі творцамі. Дарэчы, гэта людзі самых розных прафесій, але ўсіх іх аб'ядноўвае любоў да роднага слова і мастацтва. Распачалося знаёмства з альманахам выступленнем старэйшага літаратара нашага горада Венанцыя Бутрыма. Яго паэзія ўражвае глыбінёю і сугучнасцю з краем, дзе мы жывем. Чыталі свае творы Аляксей Белы, Тацяна Свиридович, Дмитрий Тукай, Яков Шутович. Як заўжды, незвычайным і экстравагантным былі слова да слухачоў і творы Яна Збажыны. Старшыня Барановіцкай гарадской рады таварыства беларускай мовы імя Францішка Скарыны Віктор Сырыца правёў цікавую віктарыну па гісторыі і літаратуры нашага края. Прыемна, што моладзь цікавіцца сваёй спадчынай і добра яе ведае. Удзельнікі свята змаглі паслухаць вершы і ўбачыць выставу аднаго з аўтараў альманаха Алеся Корнева «Прырода і фантазія». Супрацоўнікі бібліятэкі да гэтага дня прымеркавалі кніжную выставу з літаратурнай скарбніцы Барановіцкай зямлі. Кіраўнік творчага згуртавання Святліцы Алесь Бокач чытаў свае вершы, расказаў пра тое, як выдаваўся альманах, пра кнігі нашых землякоў, якія ў хуткім часе будуць выдадзены Святліцаю, і перадаў ад яе імя ў дар цэнтралізованай бібліятэчнай сістэме горада Барановічы 14 паасобнікаў альманаха. Хочацца спадзявацца, што альманах прыйдзецца даспадобы